Нязломны Статкевіч проста з Менску даў эксклюзіўнае інтэрв'ю. Чаму рэжым не пасадзіў яго зноў у турму і як КДБ намагаецца выціснуць яго з Беларусі. Гэта мы плануем абмеркаваць з Юрыем Дракахрустам. Таксама ў праграме «Беларусь не знікне з мапы Еўропы». Так гаворыць былы камандуючы бельгійскай арміяй генерал-лейтенант Марк Тейс. Ён таксама выказваецца пра тое, чаму Пуцін вагаецца адкрываць другі фронт праз Беларусь. Ці не? Вітаю ў праграме «Пра свет» Сергеем Пелесою. А пачнем мы ад інтэрв'ю з бельгійскім генералам. «Мне вельмі шкада Беларусі», кажа былы камандуючы бельгійскай арміяй Марк Тейс у размове з Алесем Сілічам, корэспандэнтам Белсата ў Брюсселі. Лукашенка зладзіў распродаж суверэнітэту, але Беларусь не знікне з мапы Еўропы, працягвае былы бельгійскі вайсковец. Як спыніць ваенную машыну Крамля і чаму Пуціну невыгадна адкрываць Паўночны фронт? Заходні позірк на нашай рэаліі ад натаўскага генерала ў адстаўцы. Як вы ацэньваеце стратэгічнае значэнне Беларусі для бяспекі Еўропы ў кантэксце вайны Расіі супраць Украіны? Я думаю, што шмат якія еўрапейцы задаюцца пытаннем, ці існуе Беларусь як самастойная дзяржава. Ці не зрабілася яна ўжо прыдаткам Расіі, Расійскай Федэрацыі? Бо ўрэшце, у выніку пагадненняў, якія Лукашенка заключыў з Масквою, лёс Беларусі фактычна цалкам у руках Масквы. Таму, на мой погляд, са стратэгічнага пункту гледжання, гэта своеасаблівы распродаж нацыянальных інтарэсаў, і мне вельмі шкада Беларусі. У мяне складваецца ўражанне, што заходнія палітыкі разглядаюць Беларусь ледзь не частку Расіі ў вайскова-палітычным сэнсе. Аднак Беларусь суверэнная дзяржава, якую Расія імкнецца падпарадкаваць. Ці гэта правільна не ўспрымаць суверэнную дзяржаву паміж НАТО і Расіяй як асобнага гульца? Беларусь павінна быць асобным суб'ектам. І ўрэшце ў Еўропе, на еўрапейскім кантыненце, Расія не знікне з мапы. Беларусь таксама не знікне з мапы. Таму я думаю, што ўсе еўрапейскія краіны вельмі хацелі б супрацоўнічаць з Беларуссю і Расіяй, якія прызнаюць права кожнай дзяржавы на кантыненце на існаванне. Але сёння мы бачым, што ў выпадку з Расійскай Федэрацыяй гэта не так. Яна хоча аднавіць вялікую Расію і фактычна імкнецца зрабіць Украіну, Беларусь і краіны Балтыі не проста часткаю сваёй сферы ўплыву, а беспасярэдняю часткай Расійскай Федэрацыі, шмат для якіх еўрапейскіх краінаў гэта абсалютна непрымальна. З часу, калі Украіна пачала наносіць удары па расійскай нафтавай і іншай інфраструктуры, як змяніўся характар вайны? Ці такія атакі здольныя наблізіць завяршэнне вайны? Voor het einde van een oorlog zijn er altijd veel dingen die samenkomen. Каб скончыць вайну, заўсёды павінна супасці мноства фактараў. Я перакананы, што барацьбу трэба весці ў глыбіні, супраць эканамічных структураў і фактараў, якія дазваляюць Расіі весці вайну. І тое, што сёння робіцца супраць нафтавай вытворчасці, ёсць важнаю часткай гэтай стратэгіі. Тое ж датычыць і Whiteberries, а таксама розных лагістычных аб'ектаў у Расіі. Таму я лічу, што гэта правільная стратэгія, каб прымусіць Расію сесці за стол перамоваў і пагадзіцца хаця б на спыненне агню. Гэта не абавязкова будзе канец вайны. Гэта не будзе мір, які забяспечыць спакой на дзесяцігоддзі, але гэта можа даць нашаму кантыненту магчымасць ізноў перавесці дыханне. Ва Ўкраіне скончыліся ракеты да сістэмаў Пэтріат. Яны ёсць у свеце шмат у якіх краінаў, але ніхто іх не дае, самім трэба. Якое выйсце ў гэтай сітуацыі, каб абараніцца ад балістычных ракетаў? Толькі біць па расійскіх заводах, якія іх прадукуюць? Het is zeker een deel van de oplossing. Гэта несумненна частка развязання. Трэба імкнуцца знішчыць эканамічную аснову вытворчасці гэтых ракетаў. Але ёсць і іншыя варыянты, над якімі працуе Ўкраіна. Перш за ўсё, гэта Пэтрыат. Ідзе абмеркаванне магчымасці іх вытворчасці ва Ўкраіне, магчыма, таксама ў Нямецчыне, а затым іх даставаў ва Ўкраіну. Гэта несумненна адзін з варыянтаў для еўрапейскага рынку. Ёсць таксама французская італьянская сістэма СМПТ, якая працягвае развівацца. Ёсць і ўкраінская ініцыятыва «Фрэя». Гэта таксама супрацьбалістычная ракета. Акрамя таго, сёння паўднёва-карэйскія партнёры прапаноўваюць сістэму «Элсам», якая можа быць даступная ў адносна кароткія тэрміны. Таму я думаю, што краіна, якая вядзе вайну, будзе вывучаць усе гэтыя магчымасці, каб як мага хутчэй умацаваць сваю абарону. Але ў найбліжэйшай перспектыве асноўным развязаннем павінны быць сістэмы Пэтрыат. Аднак пасля таго, што адбываецца ў Іране
з лютага мы бачым, што нават у Злучаных Штатах ужо не так шмат такіх ракетаў. Таму, на маю думку, праблема хутчэй эканамічная, чым звязаная з нежаданнем іх даваць. Van niet willen leveren. Як бы вы ацэнілі магчымасць таго, што ўвосень Расія правядзе вялікую мабілізацыю? Як гэта можа паўплываць на вайну? Je mag het scenario niet uitsluiten. Нельга выключаць такі сцэнар, таму пра яго трэба думаць. Сёння мы ведаем, што колькасць людзей, якіх Расія набірае ў войска, недастатковая, каб кампенсаваць страты, якія яна нясе. Гэта нам вядома. Калі спадар Пуцін ізноў атрымае большасць у дзяржаўнай думе, ён несумненна зможа абвясціць мабілізацыю. Гэта будзе чарговым крокам да ўзмацнення кантролю над расійскім грамадствам. Таму выключаць такі сцэнар нельга. Украіна, а таксама Злучаныя Штаты і еўрапейскія саюзнікі ўжо сёння павінны сур'ёзна пра гэта думаць і загадзя рабіць неабходныя крокі, каб быць гатовымі да такога развіцця падзеяў. Пуцін, маючы дадаткова некалькі сотняў тысяч жаўнераў, ці можа наважыцца на выкарыстанне іх з тэрыторыі Беларусі, каб нанесці вызначальны ўдар па Кіеве? Zoals ik al zei, Як я ўжо казаў, я думаю, што напад з тэрыторыі Беларусі мог адбыцца яшчэ раней. Адкрыццё трэцяга фронту было б для Ўкраіны вельмі сур'ёзным выклікам. Але, на мой погляд, рызыка яшчэ больш згуртаваць і мабілізаваць украінскае насельніцтва можа аказацца большую за магчымую выгаду ад такога кроку. Таму страты могуць перавысіць магчымыя выгады. І я думаю, што Расія працягне канцэнтраваць асноўныя намаганні на украінска-расійскай мяжы у Харкаўскай, Херсонскай і Данецкай вобласцях, дзе сёння працягваюцца баявыя дзеянні. waar ze vandaag aan het vechten zijn. Кожны дзень для мяне гэта падарунак, гаворыць апошні вядомы апазіцыйны лідар, які застаецца ўнутры Беларусі. Мікола Статкевіч даў эксклюзіўнае інтэрв'ю нямецкаму выданню Die Zeit. Пасля перанесенага ў калоніі інсульту і вызвалення ён наадрэз адмаўляецца з'язджаць з Беларусі і гаворыць пра свабоду проста з Менска. Чаму рэжым трывае яго на волі і чаго чакаць нам далей? На сувязі са студыяй палітычны аглядальнік Юрый Дракахрус, з якім мы абмяркуем гэтую справу. Добрый вечар, Юры. Добрый вечар, прывітанне. Дзякуй, што далучыліся да нас. Юры, ну мне здаецца, галоўнае пытанне, тут такое шмат хто задае, гэта як такое магчыма, што Статкевіч у Менску дае інтэрв'ю вядомаму заходняму выданню, кажа, што я пачуваюся цалкам свабодным, і ён дагэтуль на свабодзе, то есть яго не затрымліваюць, фактычна яму не перашкаджаюць у гэтым. Як бы вы гэта пракаментавалі? Ну, я думаю, што тут тлумачэнне вельмі простае. Оно палягае ў тым, што Статкевіч на свабодзе – гэта частка здзелкі Александра Лукашэнкі з Дональдам Трампам. Статкевіча свой час як бы адправілі за мяжу, хацелі выпіхнуць за мяжу, як многіх іншых. Статкевіч адмовіўся ехаць, его вернулі ў калонію, але як бы умовай здзелкі Трампа з Лукашэнкам было вызваленне Статкевіча. Ну і Лукашенка без вялікай радасці, зразумела, але вызваліў яго. Чаму ён не стаў рабіць з ім, як, напрыклад, свой час СССР зрабіў з Солженіцыным, ці як от пазамінулым, здаецца, годзе расейцы вызвалялі сваіх дысідэнтаў, абменьваючы на расійскіх шпіёнаў, проста вывезці з краіны, выпіхнуць на замежны аэрадром. Ну, не ведаю, так, дарэчы, не зрабілі і з Пачобутам таксама, хаця мелі магчымасць, так не хочуць чамусьці рабіць і са Статкевічам. Магчыма, такая как бы картинка, ну вот бачыце, вот такі як бы грозны апазіцыянер, а вот он Беларусі. Акрамя таго, калі вы памятаеце, таксама ж чарговы этап абмену, апошні абмен, некалькі чалавек падчас этого, в смысле, не абмену, вызвалення беларускіх палітвязняў, некалькі чалавек пакінулі ў Беларусі. Ну вот і са Статкевічам тое самае, то есть была дамоўленасць. Лукашенко спачатку хацеў его выпіхнуць не атрымалася з-за супраціву Статкевіча. Амерыканцы, гледзячы па ўсім, сказалі, што ну, дамова ёсць дамова. Это ваши проблемы, что он вернулся в Украину. Лукашенко сказал, окей, добра, но он будет на свободе, коли вам это так треба.
Угу. До речі, ми бачимо кадри з ранейшага вызвалення Міколы Садкевіча з зняволення, бо гэта не была ягоная першая, так бы мовіць, адсідка. Юры, Садкевіч сцвярджае ў інтэрв'ю, ну, я так зразумеў, прынамсі, што інсульт у калоніі яму як бы справакавалі ці штучна выклікалі тым, што не давалі яму неабходных лекаў. Вось як можна гэта ацэніць? Гэта нейкая свядомая тактыка, свядомае дзеянне сілавікоў ці турэмных службаў для того, каб што, давесці яго да смерці ці давесці яго да вось стана пасляінсультнага? Это мэтанакіравана робіцца ці не? Як бы вы гэта ацэнілі? Ну, ведаеце, я бы на это сказаў, што, па-першае, Мікола, магчыма, і не ведае, як бы, ці было это мэтанакіраваным. Тое, што яму маглі не даваць лекі, магчыма, это не мела такую, ведаеце, мэту, што вот мы ему не дадзім лекаў, і з ім што-то здарыцца. Просто эта система безлітасная, эта система жорсткая, эта система пабудаваная на гвалце. А вот табе трэба, а мы не дадзім. А вот мы не дадзім, і все, хай тебе будзе кепска. Але я мяркую, што калі яны хацелі, каб ён памёр, так прямо скажем, ну, яны бы это і зрабілі. А это надта, ведаеце, як той казаў, надта складана. Так, вот мы ему не будем дадзім лекі, і можа ён памрэ, а можа не памрэ. Вот у России, калі хацелі, каб памёр Навальны, так он і памёр. І там як бы все рабілі, што называется, туга. Не памерець он не мог. А што тычыцца са Статкевічем, ну да, вот рабілі кепска ему. Але калі у него сапраўды здарыўся інсульт, і наколькі я вот разумею из этого интервью, ну его все-таки ратавалі. Они могли просто, что называется, отпустить руки и сказать, ну, лёс, что ж. Многие помирают на этом свете. Они так не стали рабіць. Они не стали рабіць з ім так, як русские зрабілі з Навальным. Юрий, на вашу думку, чому Статкевич якби абраў, чому його на інтерв'ю з'явилося менавіта у німецкім уплывовым выданні Die Zeit? Это што значит, што гэта адресавана каму? Гэта німецкім ягоным калегам? Ну, бо вядома, што Мікола Статкевич, як адзін з лідараў сацыял-дэмакратаў, гістарычна звязаны з німецкімі сацыял-дэмакратамі, ягоныя дочкі ў Німеччыне. У Міколы былі адносіны з сацыял-дэмакратамі, вось, і не выключана, што як бы гэта было адным з чыннікаў. З іншага боку, ведаеце, ну, маглі взяць у него інтэрв'ю, і я не ведаю, там, New York Times, і Financial Street, і Financial Times, прабачце, і там, да, і газета «Выборча», хто завгодна. Ну, вот, взяў Die Zeit. Магчыма, дарэчы, я памятаю, што Die Zeit, здаецца, ладзіў выступ Калеснікавай. Здаецца, ці ў Мюнхене, ці ў Давосе апошні. Это был их круглый стол, куда яны запросили. И в этом интервью со Статкевичем там было пытание про Колесникову. Я не выключаю, что, ну, магчыма, это спекуляция, но магчыма, это была якраз задать пытанне. Так, сапраўды, там была цитата, як бы, з Марыі Калеснікавай. Юры, вось гэта інтэрв'ю, той факт, што яно выйшла, і пазіцыя Статкевіча, якая была агучана в гэтым інтэрв'ю, як гэта можна ацэніць? Ці гэта маральная перамога Статкевіча, што ён можа выказвацца? Оппозиция, видите, я все-таки вертаюсь до этой темы Колесниковой. Оппозиция, Микола, не такая простая, як камусьці может поддаться. Вот мы можем пригадать, что як минимум 3 былыя палітвязні таксама: Беляцкі, Федута, Дулава. Яны конкретно, прямо выказали меркаванне: мы не згодны з Колесниковой. У Беляцкага нават была дыскусія ў Chatham House з Марыяй, дзе было сутыкненне пазіцыяў. А і калі Статкевіча спыталі, а як вы? А он не сказаў, я не згодны з ёй. Он адказаў вельмі акуратна. Магчыма, таму што, ну, ён як бы в руках Лукашэнкі, але як бы крытыка Колесниковой, мне здаецца, не самае вялікае злачынства ў цяперашняй Беларусі. Вот. И калі б ён хацеў это сказаць, он бы мог это сказаць, а он не сказаў.
І нават он дадаў, калі вы звярнулі ўвагу, што ну вот я б хацеў, чтобы все-таки беларусы маглі ездзіць у Европу, чтобы Европа не адгароджвалася. Это цікава. Як, дарэчы, цікава тое, што ён не сказаў, што я вот як бы так сказаць там прыхільнік Ціханаўскай. Вот Ціханаўскай лідар беларускіх дэмакратычных сілаў. Ну, мог бы такое сказаць, а не сказаў. Так, зрэшты, а пра гэта пытанне не было. Мікола палітык, ведаеце, вот і часам яго проста ўспрымаюць як так чалавек вельмі шчыры, мужны, адважны, но лічыць, паверьце мне, Мікола ўмее. Так, Мікола грае сваю гульню, я гэта вельмі добра ведаю, тому што я з ім асабіста знаёмы з 97-го году, і ў 2000 годзе, калі я, як студэнт, адлічаны за палітычную дзейнасць у Беларусі, накіраваўся на стыпендыю ў Польшу, Мікола Садкевіч быў адным з тых людзей, які напісаў мне рэкамендацыю. Я прапаную вось тут пуэнту паставіць, ён гуляе яўна сваю гульню, і зычым ім поспеху і здароўя, канешне. Юры, дзякую вам за ваш час і за ваш каментар. Калі ласка, да пабачэння. До побачення. А у нас еще две темы. Мы застаемся в теме войны России супраць Украины. Украинцы фактично голыми руками пробуют оборониться от российских баллистичных ракет, а США робят крок назад у поставках ракетов для систем Patriot, здольных сбивать гэтые хуткасныя российские цели. Основный тяжар поставок зброі для обороны Украины зноў кладецца на Европу. Что чакае Киев до зимы и калі з'явіцца уласная зброя, здольная сбивать российские баллистичные ракеты? Больше у сюжете. Украінская СПА змагаецца з расійскай балістыкай над Кіевам. Але ніводную з 28 хуткасных ракетаў гэтакі не ўдалося збіць, кажуць у ЗСУ. Ноч на 5 жніўня скончылася трагічна. Толькі ў Кіеве і в обласці каля 20 загіблых. СПА слабое месца Украины. Перед российской баллистикой яна попросту знясіленая. Ракеты для Пэтріотаў скончыліся. Без іх Украина не выстаіць, штодзённа нагадвае прэзідэнт дзяржавы пасля чарговага расійскага абстрэлу. Перахопнікі балістыкі, тое, што магло зберагчы жыцці загінулых сёння. Вельмі важна, каб партнёры усведамлялі, што затрымкі з іх пастаўкай або негатовасць перадаваць антыбалістыку прыводзіць да такіх жахлівых ахвяраў і разбурэнняў. Украіну чакае яшчэ не адзіная такая атака, заяўляе спецыяліст па радыётэхналогіям і дарадца прэзідэнта Украіны Сергей Безкраснов з пазыўным «Флэш». По моїм оцінкам, це десь 100 балістичних ракет кожного місяця ворог може запускати по нам. Зараз це плотність збільшена, тому що їм потрібна така показова реакція. Украіна ведае, дзе Расія прыхоўвае балістыку і трапна туды б'е. Аднак для большых поспехаў неабходная зброя, якой ва Ўкраіне няма, распавялі 24 каналу крыніцы ў ЗСУ. Тымі сіламі, што ёсць, Україна працягне гэтую місію, запэўнівае Зеленскі. Сьогодні ми перебуваємо в ситуації дефіциту. Україна почала отримати приблизно в 3 рази менше антибалістичних ракет. Пов'язане це було передусім від війни, або на сьогодні вже справедливо сказати, бойових дій та війн на Близькому Сході. Принаймні ми таку офіційну причину отримували від наших партнерів, передусім Сполучені Штати Америки. І я не знаю, чи є інші причини, окрім Близького Сходу. Може, це і політичні кроки для того, щоб Україна була більш, скажімо так, зговорчивою. Па сутнасці, США пакінулі Украіну, не стрымаўшы абяцанне. Ліцэнзіі на вырабніцтва ракет для Пэтріотаў стала галоўнай навіной апошняга саміту НАТО. І літаральна праз месяц США робіць крок назад. Доўгатэрміновыя кантракты на вырабніцтва да гэтай зімы заключаныя не будуць. Мы будзем працягваць працаваць над гэтым, але спачатку зоймемся самым важным. Колькасць ПАК-3 тых самых ракетаў для Пэтріотаў у ЗША праз вайну ў Іране зменшылася ўтрая, сцвярджае старэйшы дарадца Цэнтру стратэгічных і міжнародных даследаванняў Марк Кансіян. А было 2000, сцвярджае эксперт. ПАК-3 ёсць у 14 дзяржаваў, але прадаставіць Украіне рэальна могуць толькі 5 з іх. Швецыя, Нідерланды, Румынія, Нямецчына і Польшча. Цяжар дапамогі зноў кладзецца на Еўропу. Польшча ўжо падзялілася 5 з 208, прыводзіць дадзеныя Defense Express. 30 ліпеня пасля чарговай атакі на Украіну тут у ваколіцах Любліна упала расійская ракета Х-101. Прэм'ер дзяржавы Дональд Туск запэўніў Кіев у бясспрэчнай падтрымцы.
Пасля гэтага здарэння мы будзем разам з міністрам нацыянальнай абароны і віцэ-прэм'ерам разважаць пра як мага хутчэйшую наступную дапамогу для ўкраіны. Таксама з чарговымі патрыётамі, калі будзе такая патрэбнасць, бо наша задача такая, каб Украіна не прайграла гэтую вайну. Нямецчына выдасць 200 мільёнаў долараў на закупку ПАК-3. Ад Францыі Украіна мае атрымаць зенітна-ракетныя комплексы СЭМП-Т. Адзін такі ўжо краіна мае. Аднак гэтага для абароны яўна не хопіць. Ракетаў для тых жа СЭМП-Т Еўропа мае прыкладна да 300 штук. Расія штогод вырабляе 10-1200 балістычных ракет. Цяпер задача для Украіны распачаць уласнае вырабніцтва сістэм СПА, падкрэсліў Владзімір Зялensky на апошняй нарадзе. Разлік на ўласныя ракеты «Фрэя» ад кампаніі Firepoint, але першае тэставанне запланаваныя толькі на наступны ліпень. Латвія зноў адкрыла адзіны дзейсны памежны пераход на мяжы з Беларусю. Чаму раней закрывала і чаму менавіта Латвія ператварылася ў галоўную мішень для гібрыдных атак мігрантамі з боку рэжыма Лукашэнкі? Як Рыга з дапамогай войскаў НАТО збіраецца зачыняць гэтыя паўночныя вароты ў Еўропу? Падрабязней Віталь Бабін. Пратрымалі ўезд і выезд на замку 4 дні, аднак у выніку пастанавілі не працягваць забарону. На латвійска-беларускай мяжы запрацаваў адзіны дзейны прапускны пункт Патэрніякі Грыгораўшчына, які быў закрыты латвійскім бокам увечары 31 ліпеня з тэхнічных прычынаў. Аднак па факце ў Рызе прызнаюць вялізную праблему з мігрантамі, якія масава штурмуюць мяжу нашых паўночных суседзяў з боку Беларусі. Гэта сталася бізнесам, у якім наймаюць кіроўцаў для перавозу мігрантаў. Калі гэты элемент будзе выдалены разам з любымі сеткамі падтрымання ў Латвіі, уся аперацыя зробіцца значна менш прывабнаю. Блуканне па лясах і балотах, не ведаючы, дзе мігранты апынуцца. Гэта асноўныя праблемы, якія мы будзем развязваць з дапамогаю мэтанакіраваных захадаў у жніўні. Сёлета латвійскія памежнікі пачалі фіксаваць рэкордную колькасць спробаў незаконна мінуць мяжу з тэрыторыі Беларусі. У некаторыя дні ажно па 100 выпадкаў. У той час, як у кірунку суседніх Літвы і Польшчы, такіх спробаў зрабілася значна менш. Чаму ж тады менавіта Рыга ператварылася ў галоўную мішень рэжыму Лукашэнкі? Ніякіх асаблівых перамоваў з ёй няма, ніякай вялікай цікавасці да Латвіі няма. Латвія прынимае ўсе нейкія жорсткія больш рашэнні адносна Беларусі. Таму можна тут з Латвіі і пагуляцца з гэтымі мігрантамі. Пры гэтым ёсць і іншыя відавочныя прычыны, чаму сёлета мігранты атакавалі менавіта нашу паўночную суседку. Калі паглядзець на той жа плот на мяжы з Беларусю, які мае на мэце мінімізаваць спробы замежнікаў нелегальна трапіць у еўразвяз, сцяна з боку Польшы выглядае больш абароненай, чым з боку Латвіі. Пасля штурму мараканскімі мігрантамі іспанскага анклаву Сеута у Рызе доўга не чакалі, каб даслаць выразны сігнал Менску. В чартах Латвии до этого показывалось как самое уязвимое место, да, и безусловно мы каким-то образом, латвийцы, должны реагировать на это, показать, что наоборот Латвия не ворота, через которых можно пройти беженцам в Европу. Сёння на межах еўразвязу з Беларусю працуюць 7 пунктаў пропуску. 4 з Польшчаю, 2 з Літвою і 1 з Латвіяй. Яшчэ столькі ж застаюцца закрытымі, хаця яшчэ да нядаўняга часу адкрытых пунктаў пропуску было менш. Патрабаванні еўрапейскіх суседзяў да Беларусі дзеля магчымага дыялогу застаюцца па-ранейшым актуальнымі. Спыненне гібридных атак, вызваленне палітычных зняволеных ды адмова ад падтрымання карабля ў вайне супраць Украіны. Есть наше, я говорю так, кремлевское, условно говоря, желание навредить, есть природа беженцев, желание их туда попасть через границу, и есть еще очень много людей, которые на этом хотят зарабатывать. Там все совпадает. Из-за этого для гібриднай вайны. Менавіта таму Рыга, хоць і адкрыла мяжу з Беларусю, будзе яе ўзмоцнена ахоўваць. На час міжнародных вайсковых вучэнняў Baltic Trust 2026, якія працягнуцца да 14 жніўня, Латвія плануе размясціць каля беларускай мяжы дадатковыя сілы НАТО. Вось бачыце, як выходзіць, у выніку дзеянняў рэжыму Лукашэнкі НАТО вымушаны размяшчаць дадатковыя войскі на мяжы з Беларусю. Парадаксальна выйшла, так? Сябры, гэта ўсё на сёння ў прасвеце. Для вас працавалі я, Сергей Пеляса, і ўся каманда нашай праграмы. Бывайце
Трымайцеся і спакойнага вам вечара.